Цезій, стронцый, плутоній – три элементаў, якія пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС не сыходзяць з абароту. Першы з гэтага спісу лічыцца галоўным дозаўтваральным. На працягу дзесяцігоддзя ўтрымання цэзія 137 аб'ект даследаванняў навукоўцаў. Пад працэдуру праверкі трапляе глеба, вада, расліннасць. Сам працэс даволі хуткі і займае не больш сутак. Подготовленные образцы помещаются в свинцовый домик на детектор. Далее происходит запуск спектра и набор спектров. Из пробы горячие частицы улавливаются детектором, преобразуются в импульсы, и мы видим по их энергии распределение в каналах в соответствующие радионуклиды. Конкретно сейчас показывается цезий-137. Оборудование позволяет вообще уловить и определить активность порядка 18 гамма-радионуклидов. Куды складаней са стронцыем. Ён практычна не выводзіцца з арганізма. Адабраныя пробы могуць праходзіць дэталёвы аналіз на працягу некалькіх тыдняў. Пры гэтым працэс поўнасцю не прадузяты. Да навуковага супрацоўніка проба трапляе пад пэўным шыфрам без указанняў месца адбору. Радиохимический анализ по определению стронция в объектах окружающей среды – это довольно-таки сложный, трудоемкий процесс и может занимать длительное количество времени. Все зависит от объекта исследования и от применяемой нами методики. В некоторых методиках предусмотрен этап накопления. Когда мы выделили искомый радионуклид стронций, нам необходимо дождаться того времени, когда он достигнет равновесного состояния со своим дочерним изотопом И-3-90. Для этого необходимо 14 дней. Самыя складаныя аб'екты аналізу – доўгажывучыя радыенукліды плутонію, перыяды распаду якіх складаюць дзясяткі і сотні тысяч гадоў. У краіне ўсяго дзве арганізацыі, якія акрэдытаваны для правядзення такога роду даследаванняў. У інстытуце радыябіялогіі працуюць з рознымі пробамі, расліннасцю, глебай. Высокатэхналагічныя элементы правядзення аналізу дазваляюць вызначыць нават мікраколькасць радыенуклідаў. В результате нашего радиохимического измерения мы получаем счетные мишени методом электросождения. Это тоже современный анализ, который позволяет подготовить мишень для длительного хранения. То есть наши изотопы плутония въедаются в нашу нержавеющую мишень и могут храниться долгие годы, создавая фонд, базу наших всех анализов. И в любой момент мы их можем примерить. За 40 гадоў шчыльнасць радыяцыйнага забруджання земляў зменшылася напалову. З кожным годам у зварот вяртаюцца новыя ўчасткі зямлі. Звыш 20 тысяч гектараў ужо атрымалі шанс на адраджэнне. Навукоўцы працягваюць планамерную працу з выкарыстаннем розных методык. Адназначна адно – перспектыва ёсць. Согласно научным расчетам, прогнозным расчетам, более 50% земель, которые были выведены, в настоящее время можно вернуть в хозяйственный оборот и проводить рациональное использование их, то есть использовать для получения выгоды. Зніжэнне ўзроўню радыяцыі – натуральны працэс. Гомельская вобласць застаецца важным аграрным рэгіёнам, нягледзячы на тое, што прыняла на сябе асноўны удар пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Тым не менш, навукоўцы працягваюць даследаванні. У Беларусі дзейнічае самая жорсткая ў свеце сістэма кантролю радыяцыйнай бяспекі. Перастрахавацца і зрабіць больш, чым неабходна, каб не дапусціць з'яўлення забруджанай прадукцыі. Галоўная задача. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія Гомель.